Праграма «Жывая спадчына» – гэта праект пра тыя праявы народнай творчасці або светапогляды чалавека, якія набылі статус гісторыка-культурнай каштоўнасці Беларусі. Так, 10 мая 2018 года у спіс нематэрыяльнай культуры трапіла традыцыя вырабу і выкарыстання ўбору лелікаўскай свахі Кобрынскага раёна Брэсцкай вобласці. Раз і сваха лелікаўская, і строй лелікаўскі, значыць і пачнем мы з Лелікава. Вёска знаходзіцца зусім недалёка ад мяжы з Украінай. Такое цеснае суседства, зразумела, унесла адбітак і на назву. Мясцовыя кажуць, што Лелікава паходзіць ад украінскага слова «лелека», што ў перакладзе азначае «бусел». Але сказаць па праўдзе, гэтае слова з украінскай мовай не мае нічога агульнага. Яно належыць да турэцкай мовы. І на турэцкай, і на азербайджанскай гучыць аднолькава «лейлек», а на татарскай «лёк-лёк». Аднак да тюркскага фактара, які паўплываў на культуру жыццё беларускага і украінскага палесся, мы звернемся яшчэ не раз. А зараз трэба знайсці галоўную сваху Лелікава – Анастасію Шапяцюк. Анастасія Ігнатіўна – мясцовая знакамітасць. Гэта яна ў 2007 годзе узялася за справу і пашыла строй свахі з нуля. Тым самым адрадзіла традыцыю. Замучылася вся. Замучылася не тое слова. Акрамя спадніцы, сарочкі, фартуха, самы складаны элемент – галаўны ўбор. Ён складаецца з плата, стракатай кароны і рознакаляровага пер'я. Пер'е з хваста пеўня. Я дома собирала, хіба то один петух. Уся гэтая шматпавярховая канструкцыя на галаве у свахі называецца або какошнік, або брэже, або карона. Мірила, то ж мірила тем, як його. Очерчувала карандашом і пришивала, щоб рівненько було. У 2007 годзе гарнітур быў гатовы, а праз 10 гадоў убор лелікаўскай свахі трапляе ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі. Дарэчы, у Мінск на камісію Анастасія Шапяцюк ездзіла асабіста і касцюм свой абараніла. Вот этот ваш по народному творчеству, і на його розсадилась, на этого професора. Ну, бо він каже, а зачем цей костюм, зачем його увіковечувати? На чим він? Що він, яку пользу принесе? Як, кажу, якую пользу? Це ж красота, костюм не сохранити. То зачем же ваші ученики їздять до Мона? З Мінська їздять. Ох, посміялися вони з Мона, і хлопці. Посміялись, кажуть, ну і баба. А що ж кажу, що ж я їхала сюди? І не защитити свого костюма любимого, которого я сама лично пошила. Зразумела, без дапамогі мужа Анастасія Ігнатіўна ніколі б, можа, гэтага і не здзейсніла. Пётр Сцяпанович увогуле у Лелікава чалавек з вялікай літары. Ён і вершы піша, і слоўнікі мясцовых гаворак складае, і музейнай справай займаецца. Зараз на пенсіі, але паўжыцця працаваў загадчыкам лелікаўскага клуба. Акрамя таго, у 1972 годзе Пётр Сцяпанович арганізаваў у вёсцы хор з мясцовых жыхароў. И голосистые девчата, и женщины, и старухи. И еще возможность была записать песни самые старинные. Так, 15 мужиков и 20 женщин. Ох, интересно у нас жизнь была. Даже на республіку попали. Потом... Но був республіканський смотр, був у Бресті. Даже, як то? Той? Цитович до нас підійшов, тому що він хотів з нашої деревні забрати 2 дівчини. В нас, ох, і співали. Голоса красиві. Але ж не захотіли вони. Він так їх хотів забрати. І што самае цікавае, у 70-е гады усе жанчыны хору былі апранутыя ў строі лелікаўскай свахі. Прычым у кожнай жанчыны быў свой прыватны ўбор.
Гэта дакладна вядома, таму што у Пятра Сцяпановича захаваўся унікальны фотаздымак тых часоў. Когда открылся новый клуб, Дом культуры, он уже просторный, двухэтажный, комнат много, я решил создать этнографический музей. Ну и этот костюм, и кто-то увидел, говорит, этот костюм надо, говорит, забрать. Кто-то из начальства приезжал с Бреста, по-моему. Вы не могли бы продать? Не, Насте кажу, а ты не могла б його такого самого зробити? І Настя, то бок Анастасія Ігнатівна, касцюм свахі зрабіла. Аднак трэба сказаць, што сапраўдная сваха яна ніколі ў жыцці не была. Бачыць у дзяцінстве бачыла вяселле са свахамі, але ніколі ў гэтым не ўдзельнічала. Увогуле, Пётр Сцяпанович і Анастасія Ігнатівна Шапецюкі пажаніліся ў 1969 годзе у Кобрыне. Вяселле было вельмі сціплым. Распісаліся і ўсё. Абодва сцвярджаюць, што ў канцы 60-х у Лелікава мода на свах прайшла. А касцюмы? А касцюмы ляжалі ў куфарах і шафах. Увогуле, хто ж такая гэта сваха? А гэта жанчына, якая не толькі сачыла за паслядоўнасцю ўсіх вясельных абрадаў, удакладняла іх пачатак і завяршэнне, але і непасрэдна удзельнічала ў іх. Добра спявала, добра гаварыла, добра танцавала, добра жартавала. Вяселле ў вёсках Кобрынскага раёна гадоў 40-50 таму доўжылася амаль тыдзень і складалася з мноства розных дзей. Сватаўство, запойны, вяночкі, збіранне нявесты ў царкву, вянчанне, выкуп жаніхом месца побач з нявестай за вясельным сталом, посільшчына – гэта дараванне караваю сяброўкам нявесты, перапіванне або перапой і гэтак далей. Ой, віду на гору, та й гляну на дому, варіма ти вечеру, ще й на мою долю. Ольга Уладзіміровна Шаранкова і Александра Паўловна Базылюк з арградка Павіцце спяваюць песню «Ой, выйду на гору». Гэта вясельная песня, але весялосці ў ёй мала. Спяваецца яна на другі дзень. Песню калісьці выконвалі падчас абраду пярэзвы. Гэта калі нявесту перавозілі ў хату жаніха, то бок перазывалі. Песня жалобная, сумная, таму што дзяўчына развітваецца з роднай хаткай назаўсёды. Яе сэрца перапаўняе смутак і жалоба. Яна ідзе жыць да чужых людзей, да бацькоў мужа. У аграгарадку Павіцце, што недалёка ад вёскі Лелікава, таксама шануюць, берагуць і адраджаюць традыцыйны строй свахі. Жывой спадчынай сваёй малой радзімы займаюцца настаўнікі і вучні Павіцеўскага дзіцячага садка сярэдняй школы. Добрый день, а вось и мы, развеселые Павіцюкі! Нам задание знатное дали, как мы о музее вам рассказали. Нашим традициям до истории ён присвячается и Палешуками называется. У 2007 годзе тут быў заснаваны гісторыка-этнаграфічны музей Палешукі. Пад кіраўніцтвам Алены Гусевай праходзяць этнаграфічныя і патрыятычныя экскурсіі. У музеі вучні знаёмяць наведвальнікаў з каштоўнай калекцыяй, у якой налічваецца 2 традыцыйныя камплекты адзення свахі з брэжамі, то бок галаўнымі уборамі з пер'ямі, і ажно 13 касцюмаў без брэжаў. Хочацца абавязкова сказаць, што настаўніца Вольга Цяліпка змайстравала па арыгіналам кароны павіцеўскай свахі, а настаўніца Наталья Цецярук займалася даследаваннем і рэканструкцыяй традыцыйнага вяселля Павіцця. Паглядзіце, што за дзіва, рожкі з пер'я, быццам грыба, брыжы – галаўны убор свахі, апраналі замужнія, а не дзівахі. Экспозиции, разделы, экспонаты. Справы музейной мы просто фанаты!
Цікава, што гарнітуры свах з Павіцця і свах з Лелікава амаль не мелі ніякіх адрозненняў. На сарочцы і фартуху нашываліся адметныя арнаментальныя элементы. Вочы – гэта такія ланцужкі закругленых ромбаў чырвонага колеру. І гэта не проста так. Этнографы сцвярджаюць наступнае. Сваха кіравала вяселлем, яна павінна была добра ўсё і ўсіх бачыць, таму і вачэй шмат. Спадніца бліжэй да пояса абшывалася шырокімі каляровымі стужкамі, а знізу больш вузкімі. Ну, сама я одевала этого костюма, в 14 лет была свахою. Уже я одевала. Была двоюродный брат, женился мамин, но я была там на свадьбе. Ну, моя мама с 21-го года рождения, нас было 3 сестры у нас. И вот моей маме, ее мама пошила эти все костюмы, 3 костюма. И нам 3 сестрам довелися ці всі костюми. Ой, вже мені зараз 80. А костюми, я не знаю, може 100. 3 патомныя і паважаныя свахі аграгарадка Павіцця: Ніна Степановна Базылюк, Ганна Самуіловна Гамалюк і Надзея Семёновна Дзяцук. Іх маці, бабулі і прабабулі былі свахамі. Усе яны сцвярджаюць, што свах выбіралася толькі з боку жаніха, не з боку нявесты. Прычым лепш, калі гэта была яго хросная маці ці старэйшая сястра. У заможных жаніхоў магло нават налічвацца да 15, 16, 17 свах і свашак, маладых дзяўчат. Але галоўнай усё ж такі была старэйшая сваха. Яна кіравала усім вяселлем. Когда я стала взрослая, мать сказала, у меня еще сестра есть, но по наследству. Вот мать сказала, что будет для меня этот костюм. Сваха, но у нас сваха этот костюм одевали только тогда, когда свадьба была, и костюм одевали молодые от жениха. И шли до невесты, забирать невесту. И вот этот костюм одевали. І што дзіўна, час ідзе, фігуры свах мяняюцца, а памеры спадніц і сарочак – не. Юбки пошитые узкие, а мы затулочкой закрываем тут, где не сходится на животе. И все, что там такого. Павіцеўскія жанчыны расказалі, што ў іх вёсцы вяселлі з удзелам свах праходзілі да вайны і пасля. Працягвалася гэта традыцыя ажно да пачатку 60-х гадоў, а ў 70-е і 80-е свахі і іх стракатыя ўборы зніклі. Апошні раз жанчыны апраналіся ў свае гарнітуры 23 гады таму, калі суседзі запрасілі іх на вяселле. Не было вже тих костюмів, ніхто не клав. А ми самі, давайте, буде свадьба, давайте наложимо ці костюми. Все, наложили ці костюми, і брежі, і все пішли. Пішло знову, возобновилося все. Трэба адзначыць, што менавіта ў Павіцці захаваўся больш старажытны спосаб камплектавання галаўнога ўбору свахі. Пачнем з ніжняй часткі. Ніжняй часткай усёй гэтай канструкцыі з'яўлялася лубяная каробачка, якая ставілася на прычоску. Зверху шчыльна завіваў галаву плат. Ды так шчыльна, што заставаўся ў абрамленні толькі адзін твар. Гэта ўсё нагадвала, па-руску кажучы, той платок, які завязваюць мусульманскія жанчыны. І тут зноў бачыцца тюркскі ўплыў. Плат вялікі, завіць ім галаву цэлае мастацтва. Не кожная жанчына магла гэта зрабіць нават 100 гадоў таму. Сёння ў Кобрынскім раёне правільна завіць плат можа толькі Ганна Самуіловна Гамалюк. Навчили, вон, були такі бабі, Базилюк Матрьона. Три старіші були бабі, котрі вони вміли займати, і вони мені показали як, і я. Плат не прышываўся ні да каробачкі, ні да брыжоў. У завітым выглядзе ён замацоўваў на галаве каробачку, але павіцеўскія жанчыны пайшлі на хітрасць і, каб не марнаваць час, прышылі псеўдаплат да какошніка. Праўда, часам гэта выглядае вельмі смешна. Асобнае месца ў жыцці жыхароў вёсак Павіцця і Лелікава займае царква Раства Пресвятой Багародзіцы.
Царква – помнік архітэктуры рускага стылю. Яна стаіць у цэнтры павецця з 1911 года. І на працягу 110 гадоў дзверы храма ніколі не зачыняліся. Ні пры паляках, ні пры немцах, ні пры камуністах. Ва ўсе часы сюды прыходзілі жаніхі і нявесты, вянчаліся, маліліся і давалі абяцанні сабе і Богу. Увогуле, жыхары гэтай мясцовасці глыбока веруючыя праваслаўныя людзі. У 30-40-е гады 20-го стагоддзя ва ўбранні лелікаўскай свахі адбыліся змены. Паступова знікаюць тканыя і вышытыя элементы. Значна зменшылася прапорцыя белага колеру, узмацнілася роля паласы ў мастацкім аздабленні, павялічылася колькасць чырвонага колеру і яго адценняў, самастойнае гучанне набылі чорны і сіні. З'явіліся вочы, ромбы чырвонага колеру. Сёння яны нашываюцца і на фартух, і на сарочку. У сярэдзіне ромбаў на белым фоне чорнымі ніткамі вышываюцца васьмівугольныя зоркі. Як тлумачаць мясцовыя, касцюм свахі шыюць з вачыма, бо яна кіруе вяселлем. І ўсё павінна бачыць. Усе гэтыя дробязі дасканала вывучала Інна Корсак, супрацоўнік Кобрынскага ваенна-гістарычнага музея імя Александра Суворова. Яна некалькі разоў наведвала Анастасію Шапяцюк з Лелікава, распытвала, як і што рабіць, і нарэшце змайстравала яшчэ адзін убор свахі. Але не для сябе, а для музея. Здравствуйте! Я рада вас приветствовать в Кобринском военно-историческом музее имени Александра Васильевича Суворова. Меня зовут Кирилюк Лилия Николаевна, и я хочу представить вам выставку «Народный костюм. Живая традиция». Увогуле, музей Суворова пару гадоў таму вельмі зацікавіўся гэтай тэмай. І сёння ў іх калекцыі не толькі жаночыя традыцыйныя строі Кобрынскага раёна, але і строй лелікаўскай свахі. Акрамя таго, тут нават лекцыі праводзяць. Что касается деревни Леликова, то там совершенно особый язык, так называемая тараканская говорка. Почему называется тараканская мова? Потому как в деревне Таракань Драгичинского района тоже говорили на подобном языке. Ну и, собственно, перекочевала и к нам, что тараканская говорка. Когда был пошит костюм, когда мы исследовали свои фонды и отобрали в них аутентичные, оригинальные предметы, появилась возможность создать на базе всего этого замечательную выставку, которая так и называется «Народный костюм. Живая традиция». Для чего мы эту выставку используем? Очень просто. По этой выставке подготовлено музейно-педагогическое занятие для школьников. Сваха разышлася. І разышлася па ўсяму Кобрынскаму раёну. Сёння ў Дзівінскім доме рамёстваў дзеці і выкладчыкі ствараюць лялечных свах. І не толькі. Карацей кажучы, сваха працягвае жыць у самых розных праявах і формах. Але задоўга да сувеніраў супрацоўнікі ўстановы вырашылі зрабіць касцюм лелікаўскай свахі. Адна з гэтых майстрых – карэнная жыхарка аграгарадка Дзівін Ларыса Паўловна Дарашук. Робили його довго, думали, планували, закупили ленточки, бо ж треба, щоб він приближений був до цього настоящого костюма. І от так ми шили. 2 місяці шили з того костюма, просиділи на 2 місяці. Кокошник робиться з перша, робиться коробочка з луба. З луба це легко ліпи. І з перша робили того сам кокошник. Після того кокошника вже в тісьму і ленти нашивали. А пір'я то з півня пір'я. З простого півня, ще як 2-3 півня рубають осінню. От разноцвітне пір'я збирали, в пучочки скручували і вже нашивали. Пір'я – це основна деталь того кокошника. Вся красота мусить у пір'ю заключається. Кокошник сам твердий, і він на голові не триматиметься, а плат, от лицо підчоркує. Плат – це окрема історія, ми довго саме в'язали, не могли саме зав'язати його так, як треба. Тут в очі. Сваха повинна в усі боки все бачити, замічати на свадьбі, бо то головна героїня на весіллі. Мы ўжо неаднойчы казалі пра гэтыя вочы на касцюме свахі. Так, можа быць, сваха дасціпная, ёй трэба глядзець на вяселле ва ўсе бакі.
Але ёсць другая думка. Вочы гэтыя патрэбныя не толькі свасе, але і жаніху і нявесце. Ад чаго? Ад сурокаў. Вочы ад чужых злых вачэй. Яны як бы адводзяць бяду ад маладых. І чым больш вачэй на касцюме свахі, тым мацнейшая абарона. Больш таго, вочы на ўборы заточаны не ў ромб, а ў чырвонае кола. Колер таксама выконвае гэтую ж ролю. Вочкі вышытыя чорнай або сіняй ніткай, і ўвесь гэты малюнак аддалена, але нагадвае турэцкі абярэг ад сурокаў, вока Фацімы, які можна сёння знайсці ў кожным турэцкім магазинчыку. Памятаеце, ён такі блакітна-сіні з таксама чорным вокам унутры. І тут зноў прасочваецца гэты тюркскі уплыў. На моїм весіллі вже свахів не було. Но я у ще раніше, я їздила за сваху, я на нескольких весіллях була свахою. Ще дівчинкою я була маленькою свахою, потім вже дівчиною теж за свах їздила. Ну, інтересно, вельми інтересно, пісні ті співати сваські. Ну, і на дивенські, звісно, мови, на свої рідні мови пісні співалися. У мене тітка вельми в нього по свадьбах ходила. І вельми вона хороше співала, вона і зараз в церкві співає. І ткали, і мене і баба колись ходила по свахах. Ларыса Паўлаўна Дарашук – дзівінская сваха, патомная. Кажа, што ў Дзівіне існаваў свой строй для свахі. І зусім ён адрозніваўся ад лелеўскага і павіцеўскага. Замест какошніка з пер'ямі дзівінскія свахі павязвалі на галаву вяночак з кітайкамі, стужкамі. Здавалася, што ўсіх свах мы знайшлі, з усімі пазнаёміліся, час вяртацца ў Мінск. Але раптам у апошні момант нам паведамілі, што ў Лелікава яшчэ можна знайсці сапраўдную патомную сваху. Это юбка для нашей, можно сказать, леликовской свахи. З тієї спідниці я виходила замуж. А на другий день я должна була одіти такий наряд, як сваха. Эта сорочка називалася нашета. Нашета вже вона, тому що вона не вишита крестом, а нашивалися, бачите, рукава. А сюди робиться дві таких квітки, нас називали. Робиться дві квітки. І от їх складаєш не так, вони так не будуть, а от так о. І вони йдуть в разнобой. Не чалавек, а сапраўдная знаходка Ганна Нікандраўна Жук. Яна захавала ўсё. І спадніцы, і фартухі, і пер'я, і паясы, і бусы, і нават царкоўны сшытак к брачным обыскам. Царква ў Лелікава згарэла, а вось 100гадовыя рукапісы не гараць. Булгакаўшчына нейкая. У гэтым сшытку апісаны ўсе жаніхі і нявесты па прозвішчам, імёнам, узросту, прафесію, адукацыі, якія ажаніліся ў 1926 годзе ў Лелікава. Это если уже 10 или 12 свах на свадьбе в этих уборах, то это считалось очень большая свадьба и красивая свадьба. Бабушка одевала, бабушка завязывала это все на голову мне, ну и приказывала, как себя вести, как быть. Дарэчы, Ганна Нікандраўна захавала строй са свайго вяселля. А выходзіла яна замуж у 1966 годзе, і на яе вяселлі таксама былі свахі. І тут трэба абавязкова сказаць, што ўборы для лелікаўскіх свах да вайны і пасля вырабляла бабуля Ганны Нікандраўны Макрыня Андрэевна Трубчык 1882 года нараджэння. Бабушка моя Макрыня, она родилась здесь, в деревне Леликово. Она была очень умная, мудрая, ну и божественно сильно была. Потому что каждый год она отправлялась пешком. Здесь у нас есть Почаево. И она пешком отправлялась с одной женщиной. Короче говоря, их 4 женщины таких было. Она была свахой. На свадьбе она порядок вела. Вот нас мама, когда нас мама замуж выдавала, женила своих сыновей. Она молодец. Она такая уже была. Везде проглянет, везде подскажет. Короче говоря, я от нее много опыта взяла.
Ганна Нікандраўна Жук гаворыць, што ў 80-тыя гады шмат самаробных строяў забралі этнографы з Мінска. Зараз гэтыя касцюмы знаходзяцца ў сталічных музеях, але дзе дакладна жанчына не ведае. Адзіны трафей, які ёй застаўся на памяць пра тыя часы, жоўты стары часопіс 80-го года выпуска «Помнікі гісторыі і культуры Беларусі». Унутры фотаздымак роднай сястры Ганны Нікандраўны у традыцыйным убранні лелікаўскай свахі. В 1958 году приїжджали до нас з Мінська теж люди. Ну і зайшли до моєї мами і бачать фотографія. Бачать фотографія сваха. А ця сваха якраз оказалася моя сестра, моєї мами дочка. Вони як пристали до тієї фотографії, дайте нам цю фотографію. Як мы ўжо казалі, строй свахі значна змяніўся. Зменшылася прапорцыя белага колеру, узмацнілася роля паласы ў мастацкім аздабленні, традыцыйныя ткацкія прыёмы і тэхнікі вышыўкі ва ўпрыгожванні фартуха, кашулі, спадніцы заменены аплікацыяй каляровым сацінам, атласнымі стужкамі і вышыўкай машынным радком. З'явіліся вочы. Практычна без змен застаўся толькі галаўны ўбор свахі. Где-то вона заглохла, 67-й год, наверное. Уже свах не стало. Уже ці брижі, вже стали діти гратися їми, вже ті коробочки пішли по рукам у дітей. Ну, самі знаєте як. У нас, у мами, було їх дуже багато тих коробочок, бо бабушка робила, то в нас їх много було. Вони довго-довго в нас були. А от уже як приїхав Мінськ за цією одеждою, вони до нас ну, в Леліково, не тільки к нам, а в Леліково взагалі по деревні вони тут пошастали, і много одежди вони забрали. Но нашу одежду, не то, що я там хвалюся, як ми скажемо, ні. Нашу одежду вони особливо брали, тому що баба була така, тонкость, така рук була в її, і мама була. Вони ночами не досипали, але вони робили те, що їм нравилося. Калі надумаеце жаніцца, бярыце нявесту з Дзівіна, Лелікава або Павіцця. Тут умеюць гуляць вяселле, якое вядома, калі пачнецца, але невядома, калі закончыцца.